Вітаю, шановныя сябры. Сённяшні наш герой апавядання «Паром на бурнай рацэ» Владзіміра Караткевіча. Это апавяданне пралог да рамана «Леаніды не вернуцца да зямлі», які выйшаў з друку ў 1982 годзе пад назвай «Нельга забыць». Раман быў напісаны ў 1960-1962 годах. Гэты раман ён пачынаецца з такога пралогу, які сягае часоў паўстання 1863 года, і ўвогуле там дзеянні адбываюцца ў жніўні 1863 году, а сам раман пераносіць чытача на 100 год пазней, ужо ў 20-е стагоддзе, у 60-е яго гады. Сёння мы разглядзім менавіта вось гэты пралог, які, ў прынцыпе, з'яўляецца такім самастойным творам і ў нейкім сэнсе аўтабіяграфічным. Таму што прозвішча паўстанца, які ўзгадваецца ў пароме, Усяслаў Грынкевіч, і прозвішча продка Владзіміра Караткевіча, Тамаша Грынкевіча, супадаюць. Тамаш Грынкевіч, продак Владзіміра Караткевіча, ён сам быў удзельнікам паўстання, загінуў пад Магілёвам, ці быў страчаны пад Магілёвам у 1863 годзе. Вось падзеі вакол ягонай гібелі, яны якраз і з'яўляюцца такім асноўным лейтматывам апавядання «Паром на бурнай рацэ». Таму сёння пагаворым пра гэты твор. На пачатку трошкі пра кантэкст. Твор быў напісаны ў 1960-62 годах, як я казаў. У гэты час Владзімір Караткевіч ён навучаўся на вышэйшых сцэнарных, а пазней на вышэйшых літаратурных курсах у Маскве. У прынцыпе, ён навучаўся ў Маскве з 1958 па 1962, нават 63 гады. Вось гэтых 5 гадоў ён правёў на навучанні. Безумоўна, ён не ўвесь час там быў на гэтых курсах, але перыядычна ён туды прыязджаў. І ў гэты час ён сустракаўся са шматлікімі такімі прадстаўнікамі літаратураў суседніх з Беларусю народаў. І вось гэты раман «Леаніды не вернуцца да зямлі» ён прысвяціў свайму сябру з Латвіі Гераніму Стулпану, з якім яны разам вось навучаліся на гэтых вышэйшых літаратурных курсах у Маскве. Такім чынам вось ягонае кола, ягонае знаёмства, яно пашыралася. Увогуле Караткевіч ён у 50-е гады пасля заканчэння універсітэту ў Кіеве ён працаваў настаўнікам школы ў Воршы, выкладаў беларускую мову, беларускую літаратуру і збіраўся пісаць пра паўстанне 1863 году у польскай і ўсходнеславянскіх літаратурах як кандыдацкую дысертацыю. Ён збіраў матэрыял, ён ездзіў па архівах, таксама сябры яму прысылалі матэрыялы. Дзесьці ў 1958 годзе ён вырашае, што ягоная місія ў школе яна заканчваецца, ён вырашае абраць кар'еру прафесійнага пісьменніка. Для гэтага патрэбна была адукацыя. І вось ён едзе ў Маскву, паступае і пачынае навучацца. На гэты момант ён ужо член Саюзу пісьменнікаў БССР, ён ужо мае свае і апавяданні, вершы, зборнік свой. Ён ужо чалавек даволі такі, ну, не то што вядомы, але прыкметны у беларускай літаратуры. Аднак, вось, каб падняць свой адукацыйны ўзровень, каб зрабіць больш дасканалымі свае творы, яму, безумоўна, патрэбна літаратурная адукацыя. Ну і увогуле ён, можна сказаць, у гэты час мяняе сваё жыццё, мяняе кірунак свайго жыцця і выкіроўваецца вось на такога прафесійнага літаратара, што, канешне, дазволіла яму зрабіць сур'ёзны такі прарыў у беларускай гістарычнай прозе. Не толькі прозе, но і паэт. Але менавіта вось гістарычная проза, якой на той момант адчуваўся недахоп, востры недахоп, яна прынесла беларускую і, можна сказаць, сусветную славу Владзіміру Караткевічу. А што адбывалася ў той час у Маскве, у сталіцы Савецкага Саюзу? 1958 год ён характэрны тым, што у літаратурных колах шырока абмяркоўвалася, не толькі ў літаратурных, але ўвогуле ў грамадстве шырока абмяркоўвалася Нобелеўская прэмія Барысу Пастэрнаку. Ён атрымаў яе 23 кастрычніка 1958 году.
году, канцы кастрычніка, 30 ці 31 кастрычніка яго выключылі з членаў Саюза пісьменнікаў СССР. Атрымаў ён Нобелеўскую прэмію за раман «Доктар Жывага». Пісьменнікі, якія галасавалі за яго выключэнне з пісьменніцкай арганізацыі, яны нават не чыталі гэтую кнігу. Ішло такое шырокае абмеркаванне па ўсім Савецкім Саюзе, наколькі савецкія пісьменнікі не могуць там друкавацца на захадзе, наколькі Нобелеўская прэмія гэта ёсць узнагарода за нейкую такую вольнасць. А нагадаю, што гэта быў час адлігі, хрушчоўскай адлігі, якая пачалася пасля смерці Сталіна. І ў гэты момант, канешне, ўжо зусім іншыя адносіны і ўнутры літаратуры, і ўвогуле ў грамадстве. Гэта не магло не закранаць Владзіміра Караткевіча, ён круціўся у гэтых колах такіх літаратурных, і ён той час быў на месцы падзеяў. Таксама там былі моладзевыя фестывалі, калі прыязджалі ў Маскву прадстаўнікі многіх краінаў, сусветных краінаў, там моладзевыя фестывалі. У той час такое адбылося ажыўленне, калі Юрий Гагарин паляцеў у космас, і гэта было такі уздым і такая рамантызацыя ідэі камунізму, што здавалася хутка камунізм будзе дасягнуты, рашэнні з'езду КПСС яны будуць увасоблены ў жыццё. Гэта быў час, калі адбывалася такая вельмі сур'ёзная канфрантацыя на заходніх рубяжах савецкага лагеру, як тады называлі. Маецца на ўвазе берлінскі крызіс 1961 году, калі Берлін быў падзелены на заходні і ўсходні. Гэта быў час такі, з аднаго боку, вялікія надзеі, адліга, а з іншага боку мы бачым, што вельмі такія падзеі драматычныя, нават трывожныя. Пытанне атамнай зброі, выкарыстання, у 1962 годзе карыбскі крызіс і гэтак далей. Усё гэта з'яўляецца такім фонам, на якім адбываецца станаўленне Караткевіча як беларускага пісьменніка. І тут ён заглыбляецца ў гісторыю. Цэнтрам яго ўвагі становіцца 19 стагоддзе. 19 стагоддзе тады было даволі так шмат публікацыяў, працавалі ягоныя сябры Геннадзь Кісялёў, Адам Мальдзіс, Сцяпан Александрович, працавалі тыя людзі, якія шукалі ў архівах дакументы, якія расшуквалі беларускія творы, невядомыя, адкопвалі іх, публікавалі іх і так далей. Якраз у 19 стагоддзі з'яўляецца новая беларуская літаратура, гучыць беларускае слова, і пра гэта ўжо ў мастацкай форме піша Владзімір Караткевіч. Дыяпазон ягоных такіх зацікаўленасцяў ён сягаў не толькі 1863 году, ён пісаў і пра іншыя падзеі, і пра іншыя эпохі, але фокус быў менавіта на паўстанні, таму што з паўстаннем звязаны старонкі ягонай асабістай біяграфіі, ці больш дакладна біяграфіі яго продкаў. Гэты твор апавядання «Паром на бурнай рацэ», ён пачынаецца з такой фразы, што дарогу на поўнач ад горада кантралявалі інсургенты. Ён пераносіць нас у жнівень 1863 году, нават канкрэтны дзень называе Караткевіч, 18 жніўня 1863 году, на кардон, які знаходзіўся на левым беразе Дняпра, прыехаў улан на ўзмыленым кані. Ён аддаў нейкую паперку камандзіру кардона, капітану Пора Леоновічу, і капітан Пора Леоновіч даў заданне свайму саслужыўцу, калегу па службе, таксама капітану Юрыю Гораву, перавесці гэтага улана на другі бераг. І на гэтым узмыленым кані ён хутка паімчаў па сваёй дарозе, па сваім прызначэнні. І так пачынаецца гэты твор, гэтае апавяданне. І тады Караткевіч апісвае галоўных герояў. Галоўныя героі гэта два капітаны. Капітаны, якія знаходзяцца, кантралююць гэты паром. Для чаго патрэбны быў паром? Паром, які перапраўляе з аднаго берага Дняпра на другі. Генерал Фікельмонт, які кіраваў задушэннем паўстання ў Магілёўскай губерні, ён аддаў загад знішчыць усе чаўны, якія маглі служыць дапамогай для паўстанцаў, перапраўляцца з аднаго берага на другі, і фактычна застаўся на 50 міляў, як піша Караткевіч, толькі адзін гэты паром, адна паромная пераправа. І каб яе не захапілі паўстанцы, ці, як называе Караткевіч, інсургенты, там была выстаўлена рота салдат пад камандай капітана Пора Леоновіча. Пора Леонович, дваранін, ураджэнец Магілёва,
І зноў жа Владимир Караткевич адзначаў, што паколькі Пора Леоновичу не давярала царскае камандаванне, бо ён быў прадстаўнік сепаратысцкай фаміліі, значыць, ён паходзіў з магілёўскіх дваран, з магілёўскай шляхты, яму ў дапамогу, а таксама для кантролю за ім прыслалі яшчэ аднаго капітана Юрія Горава. Юрий Гораў, ён быў карэнны русак, зноў жа гэта цытата з Караткевіча, ён масквіч, нарадзіўся і пражыў ўсё жыццё ў Маскве і быў паранены ў ліпені 1963 году у баях з інсургентамі пад Ракавам. І вось на лячэнне яго і на адпачынак адправілі ў тыл. Хоць зноў жа, як піша Владимир Караткевич, тылу не было. Вайна была нідзе і паўсюль. То там, то тут успыхвалі вось гэтыя успышкі паўстання, то там, то тут бываліся бітвы, сутычкі і гэтак далей. Гораў ён на момант дзеянняў, галоўных дзеянняў апавядання паром на бурнай рацэ, ён праслужыў месяц на гэтым пароме. Гораў не быў чалавекам, якому вельмі падабалася гэтая служба і вельмі падабалася гэтая вайна. Ну, увогуле, вайна мала каму падабаецца. Такі матыў таксама гучыць у апавяданні Владимира Караткевича. Дык вось Гораў, ён пастаянна ў сваіх мроях, у сваіх марах. Ён успамінае Маскву, ён успамінае Надзін, вось сваю каханую Надзею, ці, як кажуць на Магілёўшчыне, Надзейку. Марамі ён там, вось дзесьці у тым сваім родным горадзе. Ён кажа, вось у Маскве цяпер цішыня, і там вось там гуляюць пары, дзесьці ягоная мама паехала ў Круціцкі манастыр маліцца за здравие воіна Юрія і за дараванне веры яму. Вось зноў жа цытую з апавядання паром на бурнай рацэ. І вось ён жыве там. Ён чалавек з універсітэцкай адукацыяй, ён такую добрую гуманітарную адукацыю атрымаў, слухаў прафесароў, але, ну, відавочна, абраў ваенную кар'еру. Там незразумела, там, ці ён заканчваў універсітэт, а пасля пайшоў у ваенную вучэльню, ці неяк паралельна навучаўся, невядома. Але вядома, што ён слухаў такіх вядомых прафесароў. А ў Расійскай імперіі, вось 60-тыя гады, гэта час таксама адлігі. Калі памёр Мікалай I і пачаў цараваць Александр II, то якраз у Расіі гэта быў час такіх вялікіх рэформаў. Калі была рэформа судовая, школьная, цэнзурная, калі пачалі выходзіць шматлікія часопісы, калі прыняты новы універсітэцкі статут і так далей, так далей. Ну, там таксама вось жыццё яно значна ажывілася. Вось пра гэта ён успамінае. Але жыццё вяртае яго менавіта вось на гэты кардон. Ён знаходзіцца пад камандаваннем і ў залежнасці ад капітана Пора Леоновича. Пора Леонович, ён такая прамая супрацьлегласць Гораву. Чалавек цынічны, ён чалавек брацёр, які шмат разоў біўся на дуэлях, які забіў, як ён казаў ужо, некалькіх чалавек вось у гэтых двубоях страшных, у якога шнар праз увесь твар. І гэты шнар, ён так надае яшчэ больш такой жахлівага адцення абліччу Пора Леоновича. А самае галоўнае, што ён чалавек без такіх аніякіх прынцыпаў. Улюбёная яго фраза, якая некалькі разоў паўтараецца ў апавяданні, што «Ідзіце па трупах, Юрій Александрович», калі ён звяртаецца да Горава. Вось 18 жніўня, пасля таго, як Гораў разам з салдатамі пераправілі гэтага улана на супрацьлеглы бераг Дняпра, і яны вярнуліся назад вось у гэту хату паромшчыка, і яны зразумелі, што будзе вераб'іная ноч. Што такое вераб'іная ноч? Гэта навальніца, гэта залева, і паром знаходзіцца ў такім месцы, што калі ідзе вялікі дождж, вада проста адразае гэту паромную пераправу ад берагу, і паром знаходіцца на востраве. Ну і Гораў кажа, што вось відавочна, што будзе вераб'іная ноч. Пора Леонович кажа, і цудоўна. Зато некалькі дзён можна не баяцца інсургентам, і ўвогуле нас не будзе ніхто непакоіць. І запрашае яго на такую вячэру, гэта ўжо надвячорак, каб паразмаўляць пра сэнс жыцця чалавека, ці нешта ў гэтым духу, пра чалавечае быццё. Ён любіць філасофстваваць. Як піша Караткевич, што капітан Пора Леонович любіў філасофстваваць за гарэлкай. Іхні дзяншчык ставіць на стол ежу, і вось Пора Леонович пачынае такую сваю філасофію, пачынае філасофстваваць. Ён разважае пра гісторыю. Ён кажа, вось, што ў нас за народ, што ў нас за гісторыя?
што адзін князь забіў тога, ну прытым там што там Ізяслаў забіў Яраслава, Яраслаў забіў Святаполка, Святаполк забіў Барыса, ды ў прыдачу яшчэ і Глеба, а тыя перад сваёй пакутніцкай смерцю забілі яшчэ некалькі князёў, за гэта яны прылічаныя да святых і гэтак далей. Ён вельмі цынічна ставіць пытанне пра гісторыю. Ён увогуле бачыць гісторыю макіявіялісцкім такім ключы, што самае галоўнае той, хто пры ўладзе. І ён пра сваіх продкаў такое кажа, што адзіная мудрасць маіх продкаў гэта стаць на бок, які выйграе. Усё астатняе неважна. Неважна, якія ёсць маральныя прынцыпы, неважна, якія ёсць увогуле законы гонару. Ён часта робіць такія жарты на мяжы фолу, ён там розныя такія прыказкі кажа, грубыя. І Гораў нават заўважае яму, ну вы ж беларус, як вы можете так казаць? Ён увогуле тады ўспыхвае, а што такое беларус? Што гэта за народ такі? Сядзіць сабе з дурной мордай, сікась-накась і ў носе колупаецца. Такі вобраз яго беларуса, ён вельмі цынічна ставіцца да свайго паходжання, да свайго ўласнага народу. Але калі Гораў засмяяўся з гэтага ягонага жарта пра беларусаў, то ён кажа, дык а вы што? Вы, ў прынцыпе, такія самыя. Усе народы, яны такія самыя, нічога тут добрага няма. І пазней, калі Гораў заўважае, што ён яшчэ і дваранін, ён кажа, а ведаеце, адкуль наша дваранства пайшло? І Пор Аляновіч распавядае Гораву такую цікавую гісторыю. Ён распавядае яму пра Магілёўскае паўстанне 1661 году. Краткевіч гэта не называе апавяданне, але гэта відавочна. Магілёў у час вайны з Аляксеем Міхайлавічам ён здаўся маскоўскаму войску. І вось маскоўскае войска панавала 7 гадоў у Магілёве, а ў 1661 годзе адбылося паўстанне. І гэта паўстанне узначаліў продак Пора Леановіча, Войт Магілёўскі Леановіч, які, калі стральцы маскоўскія пачалі забіраць пірагі ў магілёўскіх гандлярак, ён крыкнуў «Пара!». І пачалося гэта паўстанне, усіх стральцоў, як ён кажа, перабілі, так што мікалаеўскі спуск пачаў называцца касцярняй, і колькі стральчыхі па іх паплакалі, колькі дзетак сіратлівых засталося. Але разам з тым ён кажа, што вось тады вяртаецца Ян Казімір туды, прыходзіць войска Рэчы Паспалітай і ягонаму продку, які быў мешчанінам, месцічам магілёўскім, даюць дваранства. І паколькі па-польску слова «пара» яно так немілагучна гучыць, то на польскі лад вось гэты прыдомак перайначваюць на «пора». І ўтвараецца вось гэта дваранскае прозвішча Пора Леановіч. Ён кажа, што такім чынам маё дваранства з бандзюкоў. Ён так ацэньвае тыя падзеі, якія адбыліся ў 17 стагоддзі, і так ацэньвае сваіх продкаў. Некалькі разоў ён паўтарае, што ідзіце па трупах міл свет Юрый Александрович. Вось зноў жа я вяртаюся да гэта і кажу, што ён чалавек вельмі такі цынічны, і разам з тым ён чалавек смелы. Ён чалавек, які гатовы рызыкаваць, але рызыкаваць так, каб дабіцца ўласнага асабістага поспеху. Тое, што не прыносіць асабістага поспеху, з ягонага гледзяшча не вартае ўвагі, не вартыя рызыкі, увогуле гэтым не варта займацца. І вось у гэты час, калі адбываецца такая размова, а на двары ўжо ідзе дождж, навальніца, залева, вада адразае паступова паромную пераправу ад сушы, яны паступова апынаюцца на востраве, на падворак да хаты паромшчыка заязджае брычка. З гэтай брычкі выходзіць жанчына і заходзіць у хату. Яны здзіўляюцца яе прыгажосці, а Гораў адзначае, што яна сапраўдная арыстакратка. Але, можа быць, яна не магнатка, не магнацкіх крывей, але арыстакратызм надае ёй тое, што яна чалавек думкі і чалавек духу. І яна кажа, што ёй трэба на іншы бераг. Пераправце мяне на другі бераг. Пор Аляновіч адразу кажа, вы што, тут звар'яцелі, вы паглядзіце, што залева ідзе паром, я не буду рызыкаваць салдатамі і гэтак далей. І тут Гораў, як піша Владзімір Караткевіч, нечакана для самога сябе, кажа, я магу паехаць. Пор Аляновіч на гэта зазначае, як вы можете паехаць? У вас і рука правая не ў парадку. Дарэчы,
звяртаецца Пораляновіч да той жанчыны. Капітан Гораў быў паранены ў бітве з інсургентамі, і ў гэтай бітве ён паказаў сябе героем. Ну, відавочна, гэта быў такі несумленны ўдар. Ён зразумеў, што гэта за жанчына, ён зразумеў, што яна неяк звязана з паўстанцамі, і пазней высветлілася, што яна жонка Ўсяслава Грынкевіча, якому вязе памілаванне. А Ўсяслав Грынкевіч знаходзіцца на гауптвахце, і яго павінны ў хуткім часе расстраляць. І вось гэта памілаванне яна яму вязе з Вільні і павінна чым хутчэй даставіць, каб яго не расстралялі. Пораляновіч кажа, ну дык а што, якія там праблемы? Пачакаеце гэтую ноч, раніцай, калі ўсё сціхне, пераправіцеся, ну і здаецца, што ўсё нармалёва будзе. Але жанчына настойвае, што кажа, я не магу, каб нават хвіліна чакання смерці, яна забівае чалавека, яму нельга. Яшчэ 3 гады таму мы былі жаніхом і нявестай, яшчэ 3 гады таму мы не былі жанатыя. Ці вы разумееце, што такое каханне? Ці ёсць у вас гонар? Ці вы мужчына, які можа заступіцца за слабую жанчыну? І Пораляновіч, ён цвёрда, кіруючыся загадам генерала Фікельмонта, ён кажа, што я не буду адсылаць паром, я не буду рызыкаваць салдатамі, і я вам загадваю просто заставацца тут. Гораў адзначае для сябе і нават спрачаецца з Пораляновічам. Ён кажа, як можа загад датычыцца слабой жанчыны? Калі ёсць загад, то ён датычыцца нейкіх ваенных дзеянняў і гэтак далей. Але наадварот, згодна з кодэксам гонару афіцэра, калі вось гэта жанчына, яна безабаронная і знаходзіцца ў нашай уладзе, то мы абавязаны проста ёй дапамагчы. Ляновіч кажа, што ніякай самадзейнасці я не дапушчу, і ўвогуле памятайце, што вы мой падначалены капітан Гораў, а не я ваш. Урэшце рэшт праходзіць некалькі гадзінаў. Гораў вырашае дзейнічаць самастойна. Калі ўжо цалкам стала зразумела, што ніякім чынам Пораляновіч не пойдзе на пераправу этой жанчыны, ён вырашае дамовіцца з салдатам Іванам. Это салдат Іван таксама, як выявілася, з Масквы, зямляк Горава. Яны бяруць човен і перапраўляюць жанчыну на другі бок Дняпра. Калі ён вяртаецца, ўжо пераплывае назад, яны рызыкуюць сваім жыццём, зразумела, але ўсё ўдаецца. І калі Гораў вяртаецца назад, то Пораляновіч, як ні ў чым не бывала, стаіць на ганку вось гэтай хаты паромшчыка і паплёўвае ў ваду. Ён паліць цыгарку за цыгаркай і проста цынічна пытаецца, чаму вы парушылі прысягу, капітан Гораў? Ну, Гораў ему адказвае, што прысяга ні ў якім разе не тычыцца жанчынаў, і загад, які вы мне прыводзіце у якасці аргумента, ён у нашай сітуацыі недзейсны. Гораў кажа Ляновічу, што гэтая жанчына мела таксама загад аб памілаванні, і гэты загад падпісаў сам Мураўёў, галоўны начальнік паўночна-заходняга краю. Ён вышэйшы за генерала Фікельмонта. Пораляновіч кажа, ну вы і наіўны, Юрый Александрович. У чым мая наіўнасць, пытаецца капітан Гораў? А ў тым, што Мураўёў нікога так проста не адпускае. З аднаго боку, ён падпісаў гэта памілаванне, каб быць высакародным у вачах жанчынаў, а з іншага боку, ён пасылае фельд'егера, які мае загад паспяшацца з прывядзеннем прысуду ў выкананне. Ён кажа, дык а дзе ж ты, фельд'егер? А вы учора яго пераправілі вось на гэтым пароме. І Гораў разумее, што вось гэта той самы улан, якога пераправіў, ён разам з салдатамі, і гэта быў фельд'егер, які вёз загад паспяшацца з выкананнем смяротнага прысуду. У выніку гэта жанчына спазнілася хвілін на 10. І яна падыходзіла ўжо да гауптвахты гэтай і пачула стрэлы, дзе расстралялі яе мужа, паўстанцкага камандзіра Ўсяслава Грынкевіча. Пазней, праз некалькі гадзінаў, калі ўжо Гораў выспаўся пасля бяссоннай ночы, і Пораляновіч выспаўся, ўжо дзесьці ў сярэдзіне дня гэты улан, ён ўжо вяртаўся не на кані конна, вяртаўся на брычцы. Ён расказаў ім вось гэту гісторыю, што вось гэта жанчына ішла. Спачатку бегла, а калі пачула стрэлы, проста абвяла і пайшла. Яна папыталася, ці плакала. Яна не плакала, але сказала, проста пакарай іх, Божа. І вось гэты фельд'егер улан пачаў казаць, ну я б такую жонку, якая не шкадуе свайго мужа і не паплакала нават над ім, я б яе кожны дзень лейцамі абходжваў. Але Пораляновіч яму кажа, што твае думкі не пытаецца, і улан едзе. І ў гэты момант у Горава пачынае звінець у вушах. Ён разумее, што ўсё ягонае выхаванне, ўся ягоная карціна свету, яна рушыцца, і яму патрэбна нешта зрабіць. І ён кажа, што капітан Пораляновіч, вы нягоднік.
І Пора Аляновіч кажа: Гораў, вы што не памятаеце на туз? А рэч у тым, што Пора Аляновіч быў вельмі трапны стралок. Ён рабіў з жалудовага туза віновы. Ён так страляў, мог 3 кулі паслаць фактычна блізка адна да адной. Ён быў дуэлянт, ён быў страшны чалавек і вельмі моцны, вельмі трапны стралок. На гэта Гораў адказаў: я паўтараю, што вы падлюга і нягоднік. І тады яны прызначаюць двабой. Гораў лічыць, што у яго няма ніякіх шансаў выйграць і выжыць, што Пора Аляновіч яго заб'е зараз жа у гэты момант. Яны робяць выгляд, што пайшлі на паляванне на качак, узялі стрэльбы, і разам з тым Пора Аляновіч узяў свае дуэльныя пісталеты. Пора Аляновіч ён казаў, што зброю трэба чысціць толькі самому. У яго была вялікая пашана да зброі. Ён быў такі фанат зброі, яе ўжывання. Ён казаў, што адзіная машына вартая двараніна. Ён быў чалавекам страшным у гэтай справе. Але Гораў ён разумеў, што яму хочацца толькі аднаго — стрэліць у свайго ворага. Ось тут Аляновіч ужо становіцца абсалютным яго ворагам. І нечакана для сябе, нечакана, відаць, для Пора Аляновіча, Гораў выйграе гэту дуэль і забівае Пора Аляновіча. І ў канцы, вось апошнія словы Пора Аляновіча было: «Дзякуй вам». Ён сказаў: пісталеты ў багну, схавайце вось гэтыя сляды дуэлі, таму што ў ваенны час гэта было крымінальнае злачынства. Увогуле, у любы час, у ваенны час асабліва крымінальнае злачынства. Пісталеты ў багну і дзякуй вам. І, як піша Караткевіч, вочы Пора Аляновіча яны ўпершыню перасталі быць пустымі. Завяршаецца апавяданне тым, што гэта жанчына вяртаецца. Зноў я сустракаю Гораў, які ўжо начальнік кардону. Ён кажа, што вось небяспека ўзрасла, каравулы павялічаны, таму што быў забіты капітан Пора Аляновіч. Яна пытаецца: хто яго забіў? Ён адказвае шчыра: я яго забіў. Але не турбуйцеся, гэта была сумленная дуэль. І вось, у прынцыпе, на гэтым заканчваецца апавяданне. Караткевіч апісвае ўнутраны свет. Вось гэта два афіцэры, якія выконваюць тую самую задачу. Але у аднаго унутраны свет такі, што ён павінен дамагчыся ўлады. Пора Аляновіч кажа, што пакуль ты слабы, ты прыкідвайся, ты рабі ўсё, што ад цябе хоча начальства, а як толькі уваб'ешся ў сілу, бяры любога за глотку, таму што ты гаспадар жыцця. У той час, як для Юрія Горава, конечно, ёсць маральныя прынцыпы. Прынцыпы, якія вышэйшыя за імгненную выгаду асабістую. Прынцыпы, без якіх ён не будзе чалавекам. І вось калі ён слухае маналогі Пора Аляновіча, ён ловіць сябе на думцы, што яшчэ хвіліну, калі ён гэта будзе слухаць, ён пачне верыць у гэта. Ён пачне верыць, што Пора Аляновіч ён мае рацыю, што ён проста выконвае загад, што ён добры салдат, а Гораў кепскі салдат, што ён павінен так зрабіць, ён павінен вось гэту жанчыну не пусціць. Высвятляецца, што Пора Аляновіч атрымаў загад ад генерала Фікельмонта затрымаць гэту жанчыну, жонку Ўсяслава Грынкевіча, хаця бы да 3 гадзіны ночы, каб яна не паспела прывесці памілаванне для свайго мужа. І вось гэты загад ён проста выканаў. Здавалася, нічога тут такога надзвычайнага. Але Горава гэта настолькі абурыла, што ён выклікаў Пора Аляновіча на двубой. І Караткевіч, ён, апісваючы вось гэту сітуацыю, ён паказваў такія, ў прынцыпе, два тыпы людзей. Два тыпы людзей, якія падобныя па сваім паходжанні. Абодва яны былі дваранамі. Адзін нарадзіўся ў Магілёве, іншы нарадзіўся ў Маскве. Абодва яны служылі ў расійскай імператарскай арміі. Абодва яны былі капітанамі. Абодва яны, відавочна, хацелі, яны былі маладымі людзьмі і бачылі сваю кар'еру ў будучыні. Яны хацелі даслужыцца да нейкіх вышыняў, відавочна. Але падыходы іх былі абсалютна рознымі. Кажа, вось справядлівасць у тым, што перамог Гораў. Справядлівасць у тым, што вось гэты двубой, ён быў, хаця ўсе дадзеныя былі, уся падрыхтоўка Пора Аляновіча, яна сведчыла на тое, што ён павінен перамагчы ў гэтым двубоі, але перамагае той, на чыім баку справядлівасць. І відавочна, што сімпатыя аўтара, яна таксама на баку Горава. Пазней, ужо ў першым раздзеле рамана, Владзімір Караткевіч напісаў, што Гораў толькі пазней зразумеў, што вось гэта жнівеньская ноч, гэта была водападзелам ягонага жыцця. Пазней ён увогуле звольніўся з войска, ён ужо не служыў у войску. Ён любіў вандраваць разам са сваім сабакам на паляванні і любіў дзівіцца ў нябёсы. І там, вось калі вось гэтыя
Леаніды, як ён казаў, падаюць, ці вось гэтыя зорны дождж, зоркі падаюць, метэарыты, ці якая вось гэта з'ява, якія раз на 33 гады іх можна бачыць у небе. Ён вось дзівіўся на гэта, ён дзівіўся на нябёсы. Тут відавочна такі вось пасыл, тое, што ёсць нешта значна больш важнае, чым простая кар'ера, чым простае нават жыццё. Ёсць Бог. Ёсць Бог, які вызначае добро і зло. Ёсць Бог, які кіруе гісторыяй свету. І чалавек можа альбо адпавядаць Божаму пляну і Божаму пакліканню, альбо не адпавядаць гэтаму. І нягледзячы на тое, што, канешне, ўжо ў далейшым, можа, это ў рамане «Леаніды не вернуцца да зямлі», ці там «Нельга забыць», як быў другі яго загаловак, то зусім пра іншая гісторыя. Але вось гэты пралог да рамана, ён такія вось дае арыентыры. І гэта пераклікаецца таксама з раманам «Каласы пад сярпом тваім», гэта пераклікаецца з аповесцю «Сівая легенда», гэта пераклікаецца з «Дзікім паляваннем караля Стаха». Фактычна ўсюды у творчасці Караткевіча, у гістарычных раманах ёсць добро і зло. І добро і зло яны сутыкаюцца. Яны сутыкаюцца часам, так скажем, у нечаканых сітуацыях. Але вынік заўсёды на карысць добра. Добро перамагае. І ў гэтым сэнсе таксама вось абсалютна такі біблійны падыход, што калі мы чытаем Біблію, то як бы не было магутнае зло, але вось апошняя кніга Бібліі «Адкрыццё», калі сабралася ўсё там войска супраць Господа, то яно нічога не магло зрабіць. І Господ проста змёў яго з аблічча зямлі, што Бог мацнейшы, добро мацнейшае. І ў гэтым сэнсе вось адзін з такіх лейтматываў такой напружанасці вось у гэтым творы. З іншага боку, конечно, там закранаюцца шматлікія рэчы, закранаюцца бачанне гісторыі, як чалавек бачыць гісторыю, як ён бачыць сваю гісторыю іншых народаў, як чалавек бачыць сябе, сваю мову, сваю культуру, як мужчына павінен ставіцца да жанчыны, якія адносіны ўнутры вось гэтага дваранскага саслоўя. Што такое дваранін, што такое шляхціц, які ён павінен быць. Нагадаю, што гэта пісалася ў савецкі час, гэта 60-е гады, і гэта ўжо само па сабе пастаноўка гэта пытання была такой, я бы сказаў, нетыповай для беларускай літаратуры і ўвогуле для іншых літаратураў. Ну і, канешне, Владимир Караткевіч тут проста па-майстэрску гэта напісаў. Это настолькі цікава, гэта настолькі вось так напружана, вось гэты драматызм, і гэта вось так зацягвае гэта чытанне, што ты не можаш адарвацца, ты не можаш проста зрабіць нейкія такія высілкі, каб пакінуць. Табе хочацца вось да канца ведаць, чым жа скончыцца гэта гісторыя. В 1988 годзе зняты аднайменны фільм «Паром» ён называецца, там, дзе паказаны вось гэтыя вобразы. Беларусьфільм яго зняў, вобразы Пораляновіча і вобразы Горава. Ёсць шмат чаму павучыцца. Але галоўнае, на маю думку, ідэя, што кожны чалавек, ён мае свой гонар і годнасць. І вось гэты гонар і годнасць, яны ад Бога. Яны не дадзены чалавеку проста так. Без іх чалавек, ён губляе такое сваё аблічча, і без іх ён фактычна ідзе ў пекла. А калі захоўвае вобраз і падабенства Божае, якая б ні была сітуацыя, за гэтым ёсць перамога, за гэтым ёсць будучыня. Дзякуй за ўвагу.